Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана наша Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіма вами. Дорогие браты и сестры, приходим зараз в недельный день у костел, как тут отпочить, как набраться сил тем словом, которое Бог нам дает сегодня, и как принять Его живую присутность у сердца кожного из нас. Как мы соправды были людьми Божьими, людьми по-соправдному мудрыми. Вельми заохочую вас сегодня, як і завжди, зрешти, слухати Боже Слово, яке Бог дає тут і тепер, на конкретні життєві ситуації кожного з вас і всієї нашої країни. І просим Бога за наші грехи і занедбання, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую оферу. Сповідаючи. Богу всемогутньому, і вам, брати і сестри, що згрішили я вільні, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшим, завсёды Пану Марію, усіх анголов і святих,
Читання першої книги Валадарства. У тыя дні у Гібеоне з'явіўся пан Саламону уначы падчас сну і сказаў: «Што хочаш, каб я даў табе?» І сказаў Саламон: «Цяпер, пане мой Божа, ты паставіў каралём слугу твайго замест бацькі майго Давіда, але я малады і недасведчаны, каб валадарыць. І вось слуга твой сярод народа твайго, які ты выбраў, народа такога вялікага, што яго нельга палічыць і перапісаць. Таму дай слузе твайму сэрца, якое будзе разумець, як кіраваць народам, як адрозніваць дабро і зло, бо хто ж можа кіраваць такім вялікім народам, як твой?» І спадабалася пану тое, аб чым Саламон папрасіў яго. Тады пан сказаў яму: «Паколькі ты папрасіў сабе гэта, а не прасіў доўгага жыцця, багацця або згубы сваіх ворагаў, але папрасіў розуму, каб умець судзіць, то я зраблю паводле слова твайго. Я дам табе такое мудрае і разумнае сэрца, якога не было да цябе ні ў Бога і не будзе пасля цябе». Гэта Слово Божие. Дзякуй Пану Богу. Як же я люблю Твой закон, о Пане, як же я люблю Твой закон, о Пане. Я сказав, мой лёс, Пане, заховать Твоє словы, закон устав Твоих для меня лепший, чем множество золота и сребра. Як же я люблю Твой закон, о Пане, милость Твоя нехай мене сутяшає, як сказав ти слузі своєму. Милость Твоя нехай прийде до мене, і я буду жить, бо закон Твой сутяшення моє. Як же я люблю Твой закон, о Пане, тому я люблю Твоє заповіді, бо чим золота чистає, тому керуйся всіми заходами Твоїми, і ненавиджу кожний шлях і лживий. Як же я люблю Твой закон, о Пане, цудовные свідчення Твоє, тому заховай їх душа моя, откриття словом Твоїм освятляє і дає розуміння простим. Як же я люблю Твой закон, о Пане. Читання святого апостола Павла до Римлянам. Брати, ми ведаем так само, що тим, хто любить Бога, покликанным по Його постанові, усё содейничает для добра ихнего. Бо кого Он наперед познал, того и предвызначил быть подобным до образа Сына Своего, как Он был першородным между многими братами. А кого предвызначил, того и покликал. Кого покликал, того и оправдал. А кого оправдал, того и
славим. Што ж скажем на гэта? Калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які сына свайго не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас, як жа нам не дасць і разам з ім усяго? Гэта Слова Божае. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таємниці владарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Єсус сказав народу: «Володарство небесне подобне до скарбу, схованого в полі, який знайшов чоловік і утаїв. У радості від гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ валадарства нябеснае падобнае да купца, які шукае прыгожых пярлін. Знайшоўшы адну каштоўную пярліну, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе». Гэта слова Пана. Єсус говорить про вельми непрості речі, але вельми простою мовою. І тому ось ягоний спосіб і радування простих речей захопляє, що він мог вельми складані речі сказати у вельми простих метафорах. Володарство небесне, про яке говорить Христос, це найвищейша коштовність. Це володарство, у яким Бог для тебе найважливіше у житті. Што ёсць такія каштоўнасці, якія нашмат даражэйшыя за грошы, за здароўе, за ўладу, увага нават за сям'ю. Ёсць такія каштоўнасці, за якія можна аддаць усё. І вось сёння якраз і гаворыцца пра такую каштоўнасць у такіх словах пра чалавека, які знайшоў схаваны ў полі скарб. І людзі, калі глядзелі, што ён за нейкі кавалак зямлі аддае вялікія грошы, думалі, што, відаць, проста лічыць, што там будзе вельмі урадлівая зямля, што будзе там збожжа добрае расці, і гэта зручнае здзелак, выгадна. Аднак гэты чалавек мудры ў тым, што ён бачыў у гэтым полі тое, чаго іншыя не бачылі. Што ён бачыў скрытую каштоўнасць у гэтым кавалку зямлі, настолькі вялікую, што дзеля гэтай каштоўнасці варта было ўсё прадаць, што ён мае, і купіць гэты кавалак зямлі. Таксама гэты калекцыянер прыгожых жамчужын. Гэта быў, відаць, таксама эксперт, які не адну жамчужыну бачыў у сваім жыцці. І ведаў, якая жамчужына па-сапраўднаму мае вялізную каштоўнасць, а якая мае каштоўнасць не такую вялікую. І прадаць усю калекцыю для таго, каб купіць толькі гэту адну, ён палічыў гэта згодна. А для таго, каб быць гатовы на такі паступак, пакінуць усё дзеля чагосьці аднаго, трэба добра ведаць, што гэта варта таго. І
Сёння Христос гаворыць пра гэтую найвышэйшую каштоўнасць і называе яе валадарствам нябесным. Для гэтага можна ўсё прадаць. Ад усяго можна нават адмовіцца, каб толькі мець гэтае адно. І вось гэтая здольнасць бачыць каштоўнасць у тых з'явах, у тых рэчах, падзеях, у якой іншыя могуць не бачыць гэтай каштоўнасці. Гэта і ёсць неверагодная мудрасць. Вось мудры чалавек — это той, который бачыць вартасць там, дзе іншыя яе не бачаць. І бачыць нізкую вартасць там, у тых рэчах і ў тых каштоўнасцях, так скажем, якія іншыя вельмі цэняць. І сёння паглядзіце, што такім прыкладам чалавека мудрага, які хоча бачыць небачнае і хоча бачыць каштоўнае там, дзе іншыя этой каштоўнасці не бачаць, якраз і з'яўляецца герой сённяшняга першага чытання — кароль Саламон. Саламон малады кароль, толькі што яшчэ заняў пасаду. Ён гаворыць: я вельмі малады, гэта народ, которым я павінен кіраваць. Гэта не проста народ. Мне патрэбна много мудрасці для таго, каб я мог кіраваць. І звярніце ўвагу, што Саламон цяпер становіцца такой сітуацыі, якая нават апісваецца часта у байках розных народаў свету, што там джина ў бутэльцы хтосьці мае, ці золотую рыбку зловіць. Вось у цябе адзіны шанец, калі ты можаш сказаць і папрасіць тое, што для цябе па-сапраўду мае найбольшую каштоўнасць. Это вось адзіны той неверагодны шанец можа нават у жыцці, дзе ты можаш рэальна раздабыць тое, што для цябе мае найбольшую каштоўнасць. І вось сёння Саламон сустракаецца з Богам, і Бог яму гаворыць: чаго ты хочаш. Звярніце ўвагу на тое, чаго Саламон не просіць у Бога. Тут ёсць такое слово, што Бог гаворыць, потым у адказ Саламону пасля таго, як ён папрасіў, гаворыць: паколькі ты прасіў для сябе гэта, а не прасіў доўгага жыцця, багацця або згубы ворагу, але прасіў розуму, каб умець судзіць, я зраблю гэта. Звярніце ўвагу, што Саламон, здавалася, што яму трэба ўзяць уладу над гэтым народам у свае рукі. І трэба, каб мець много багацця, много фінансавых ресурсаў, каб кіраваць гэтым народам. Згубы ворагаў, каб цябе ўсе баяліся. Не толькі ворагі, твой власны народ, што цябе баяўся. І ён не прасіў таксама, каб доўгага жыцця, каб ягонае валадарства доўжылася ў бясконцасць. А Саламон чаго прасіў Бога? Мудрасці. А мудрасць, як я ўжо казаў, гэта ўменне бачыць і ўменне судзіць. І калі паглядзім на біяграфію Саламона, таксама у тым ліку і на яго палітычную біяграфію, ён адзначаўся тым, што вось гэтая мудрасць, якую ён атрымаў ад Бога, яна прынесла неверагодныя плады для народа. Па-першае, што Саламон, ён і праўду ўмеў судзіць. Што ён судзіў не так, як яму зручна. Не кідаў у турмы тых, хто неправільна думае, паводле яго неправільна. А ён судзіў паводле правасуддзя Божага, з усёй справядлівасцю. Можа, памятаеце тую гісторыю, як дзве жанчыны не маглі падзяліць дзіця, як ён рассудзіў. І Саламон таксама адзначаўся такой мудрасцю, што з іншых краін каралі прыходзілі, каб павучыцца ў яго яшчэ. Людзі не ўцякалі з ягонай краіны, а наадварот хацелі жыць у ягонай краіне. Вось які быў Саламон. Людзі таксама прыходзілі каралева Саба з далёкіх краін, каб павучыцца ягонай мудрасці. Як ты гэта робіш, Саламон? Як тебе ўдаецца так мудра кіраваць гэтай краінай? І гэты вобраз таго, што Бог дае па-сапраўднаму найвялікшыя дары тым, пра которых ён ведае, што гэты дар будзе выкарыстаны згодна з назначэннем. Бог даў Саламону мудрасць не для таго, каб ён мог усіх абхітрыць,
не для того, каб ён мог усіх падпарадкаваць проста сабе, а для того, каб мог быць справядлівым каралём, які дбае пра свой народ, который будуе не сабе палацы, як снежная каралева лядовыя дварцы, а который будуе па-сапраўднаму Божую святыню ў сваім народзе. І гэта адно з дасягненняў Саламона, што ён пасля кіравання свайго бацькі Давіда, ён нарэшце здолеў, Бог даў яму такую ласку, што ён здолеў пабудаваць святыню ў Ізраілі. Доўгачакана. Святыня для Ізраіля стала такім месцам, якое сімвалізавала, што Бог у іхнім народзе, у іхняй зямлі, што ён не проста госць на этой зямлі, а што ён пасяліўся тут, у этой святыні, у гэтым народзе назаўсёды. Што ён мае месца пастаяннага прабывання. Вось чаго добіўся Саламон, дзякуючы мудрасці, якую Бог ад Бога атрымаў. Вось такі кароль патрэбны кожнаму народу. І, канешне, можна бачыць найвышэйшую каштоўнасць у кіраванні Саламона ў тым, што ён сапраўды зрабіў Ізраіль магутнай краінай, з якой лічыліся, на якую арыентаваліся многія. Што людзі жылі ў дабрабыце, што яны не баяліся пра заўтрашні дзень, што ім не трэба было эміграваць за мяжу. Гэта, канешне, дасягнуць вельмі вялікая каштоўнасць, калі можаш такую краіну будаваць. Але найбольшая мудрасць Саламона і найбольшая каштоўнасць у тым, што ён змог гэты народ падружыць нейкім чынам, пасябраваць з Богом. І сёння таксама мы, як беларусы, стаім на пэўным скрыжаванні. І мы таксама сёння стаім перад Богом, молімся, каб наша краіна пастаянна мянялася. Што нам здаецца, што вось тое, што ў нас ёсць, абы вайны не было, і ўжо добра. Што вот пенсію нейкую там плацяць, і нам уже мізэрная, можа ледзь хапае на лекі, на камунальныя, але яна ёсць эта пенсія. І трэба ўзяць пад увагу, што калі праз 10-20 гадоў з нашай краіны прыедзе моладзь уся, то не будзе каму зарабіць на эту твою пенсію. І не можна думаць толькі пра сябе, або ў мяне толькі было. Мудрасць сапраўдная заключаецца ў тым, што ты бачыш далей, чым уласны нос. Што ты дбаеш не толькі пра сваю пенсію, а дбаеш таксама пра сваіх дзяцей, пра сваіх унукаў, пра сваю будучыню. Думаеш не толькі пра сябе, каб табе на таблеткі хапіла, бо гэта таксама важна. Але думаеш пра тое, ці ты будзеш бачыць дзяцей і унукаў толькі на выхадныя, толькі на святы, ці кожныя выхадныя, ёсць розніца. І гэта для нас сёння таксама, каб мы прасілі у Бога не столькі для нас свабоды, але таксама, каб мы перад тым, як атрымаць гэты дар, каб мы добра сабе ўсвядомілі, што калі мы атрымаем гэты дар, што мы з гэтай свабодай зробім далей? Мы будзем дбаць толькі, каб быць багатымі, заможнай краінай, каб іншыя лічыліся з намі. Ці мы будзем Божым народам. Бо калі мы будзем прасіць у Бога свабоды толькі для таго, каб быць заможнымі, і каб не быць скотам, як той спяваў, ці пісаў упал, то вось не быць скотам гэта яшчэ недастаткова. Бо не быць скотам гэта яшчэ не значыць быць чалавекам. Это толькі палова справы. І сёння Бог у нас пытаецца перад тым, як даць нам гэты дар, які у пасланні да Рымлянаў гаворыцца, што калі Бог з намі, то хто ж супраць нас? І Он, который Сына Свайго даў, ці не дасць разам з Ім нам усяго, конечно, дасць. Але пры умове з тым, што мы гэты дар, который атрымаем, па-сапраўднаму выкарыстаем для добра. І гэта сёння пытанне для нас, што вот мы молімся, просім, каб адбыліся змены, прычым змены без ніякіх майданаў в нашай краіне, без ніякага кровапраліцця, каб адбылося ўсё спакойна і цывілізавана. І вось Бог дасць нам гэта. І што далей? Уже сёння пачынаюць гучаць такія галасы, што вот да, мы зробім нашу краіну багатай, стабільнай, вось такой, што
заможны і так далей. Але ўжо сёння гаворыць такую рэч, што адразу эканоміка, адразу гаспадарка, мы зробім парадак, а потым ужо возьмемся і за падтрыманне, напрыклад, нашай мовы, нашай гісторыі, веры і так далей. І сёння ідзе барацьба не столькі за Беларусь, колькі за каўбасу. Толькі можа аказацца, што чарговы раз не будзе ні эканомікі, ні мовы. Не будзе нічога, ні того, ні другого. І тут трэба быць вельмі мудрымі, каб зразумець гэта. І ўжо сёння ведаць, што мы потым з гэтай свабодай будзем рабіць. И не можно просто так вообще отмовиться, что ну какая разница, на каком языке говорить и так далее. Розница есть великая. И ці будуть у нас костёлы в свободе и церкви, ці не будуть, розница великая. Тому що мені вельми важно так само черговий раз я ще підкреслюю. Просить Бога мудрості для нас, для тих, хто хоче стати нашим королем. Каб яны просили у Бога в першую чергу ось этой мудрості, яка здольна бачить на шмат далей, чим тільки власний інтерес. Мудрость, яка означав ще цар Соломон. І тоді, справді, Богу зусім не шкода буде дати нам усього разом зі своїм Сином Ісусом Христом. І покуль ми ще, можна, не готові прийняти цей дар, то може треба буде на його ще на цей дар довчитися, чи призвичається, що так, Боже, ми вже готові бути свободними людьми. І це велике питання ще для нас, чи я ось готовий, чи я годний того, як Бог мені дав такого Соломона, який справді буде дбати про моє добро, на шмат більше, ніж просто добробут і високі пенсії. Це питання, яны вельми складаныя, конечно, але ёсць вельми великая надзея ва ўсім гэтым, што Христос гаворыць, што каб здабыць нейкую найвышэйшую каштоўнасць, то чалавек павінен часта адмовіцца ад многа чаго, каб толькі злажыць усё на гэты алтар. На шчасце, сёння мы бачым людзей, якія мелі многае, што ў сваім жыцці у нашай краіне. У іх былі грошы, у іх была досыць вялікая ўлада. Было таксама тое, што многія з імі лічыліся. Яны ўбачылі нейкую каштоўнасць, дзеля якой варта зарызыкаваць гэтым усім. І нават страцілі. І калі ёсць сярод нас такія людзі, то значыць, што шансы вельмі вялікія. Што ёсць людзі, которые готовы ўсё паставіць за захад. Значит, есть великая надежда. Аминь. Веру единого Бога, Отца Всемогущего, Спасителя неба и земли, всего вашего и неважного, и у единого Pana Jezusa Chrysta, Syna Bożego jedinorodnego, z Ojca narodzonego, i od duszi wiekami, Boga od Boga, światła od światła, Bóstwa prawnego od Bóstwa prawnego, narodzonego, a nie stworzonego,
Молимся за святый Костёл, как его вера, надея и любовь давали свету шлях до Божьего благодарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Папу Францишка, как под керамництвом Духа Святого его содейничал мацаванню сирот християн, соправдной едности и братерства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за кіраўнікоў дзяржавы, каб вырашаючы цяжкія праблемы не кіраваліся прынцыпамі агульнага добра для ўсяго грамадства і Божай мудрасцю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за маладых людзей, якіх Христос кліча прапаведаваць добрую навіну аб Божым валадарстве, каб дзеля яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьей ласце и дарах Духа Святого для Ганны. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлую Галину, как она убачила Христа воскреслого в вечности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы умели дяковать Богу за отрыванную от Его допомогу и всякие іншие дары. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебе, Боже, учини, как мы не переставали узносить для Тебе молитвы и учились распознавать Твою волю. Раз Христа, Пана наша. Аминь.
Твоя безмежная слава выявилася в Ты, что Ты своей Божою моцею пришел на допомогу людям и про своего Сына, який став человека, вызволив нас от вечной смерти. И таким чином усі, кого загубив грех, вернув життю про смерть нашого Пана Иисуса Христа. Раз Его Твое девять прославляют хоры анёла, які завсёды радуються перед Твоим обличчям. Просим, каби наши гласы доучилися догони, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 а Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осаннающие, благословенный Твой, кто приходит в имя Бога, осаннающие. Сапраўды Божа, Ты святы, криниця всілякої святості, тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и крывёй нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муки, узяў хлеб и подяку Табе складаючи ламаў и раздаваў своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, знов Табі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага заповету, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещает смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твою присягу. Успоминаючи смерть и из мертвых повстання Твоего Сына, отвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой рассеянный по всім свете. Удоскональ его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в
безнадейные воскрешения, и проущи, кто у Твоей ласце дышал святого света, и дозволь им убачить святла обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами и ущими святыми, якие спротвеку подобалися Тебе, как с ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Мойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празуще веки вечные. Отрымали мы Духа Святого, яки учинил нас детьми Божьими, тому осмеливаемся казалось. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху, и захованные от усялякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего, Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И радайте ближнему знак супокою. Яки
святейший сакрамент, вечный успомин муки Твоего Сына. Учини, как ты дар Его невыказной любови, посприял нашему избавлению, раз Христа Пана нашего. Великий дякую за кожну ахвяру і допомогу на користь костьола і кляштера. Дякуємо всім, хто на гэтым тижні доглядав квітки, прибирав територію вокруг костьола. Нехай за учинене добро знагородить вас Пан Єсус і святий наш Отець Франтішек Асійський. У авторах після вечірньої святої мши, як звичайне набоженство до святого пива, а у четвер з 17 години до вечірньої мши адорація Найсвятейшого Сакраменту. На гэтым тижні відзначаємо 29 липня у середу успомин Святой Марти, 31 липня у пятницу успомин Святого Ігнація Лойоли Святара, 1 жнивня у суботу успомин Святого Альфонса Марии Лигори, біскупа і доктора Костьола. 31 липня, это в наступную неделю, пробачте, не в неделю, 31 липня у пятницу свои именины будет отзначать сестра Игнация, и молиться за ее, и віншаваць будем ее в наступную неделю 2 жнивня подчас святой мши о 18 године. Пропонуем заўсёды трансляцию святой мши, вось гэтай, на якой мы зараз знаходзімся, о 10 године, и можно так само, калі хтосьці побаивается, еще приходить в костел из-за коронавируса, можно поглядеть и в интернете на трансляцию на YouTube-канале нашей парафии. Сестра Игнация так само еще просила объявить, коли ласка, приносите кветки в костел, може у когось на даче растуть, то чим яны просто обвалятся, то нехай порадують людей в костеле, стоять Бохи. Тому вельми просим, коли хтось має приносити для упроводження костьола квітки. Добре. І так само ще сьогодні після імши можна буде освятити транспортні сродки в сувязі з успомином Святого Криштофа. Це сьогодні, так? І гэта мы робимо після імши, зараз я перапрануся, і потім на паркінгу каля костьола, там каля каплиці, калі хтось тут так не смог, там помістити так само каля нашої котельної паркінг. Я так само зайду. Заохочуємо, дорогі, молитися за нашу Україну, за тих, кому сьогодні особливо непросто в этой боротьбі, за кандидатів у президенти, за тих, хто у тюрмі сидить сьогодні, как Бог давал им силы, как они не падали духом. Примите Божие благословение.